Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю вас! Мяне завуць Евгенія. Я з'яўляюсь капітанам каманды рэспубліканскага вытворчага унітарнага прадпрыемства «Гомель-Аблгаз». Удзельнікі нашай каманды – Дмітрий, Настасія, Ксенія, Сергей. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску известна, па-беларуску сабака, шинель, вясляр, якога роду назоўнікі. Колькі зычных літар у слове «шчаўе». Як называўся старадаўні лясны промысел, звязаны са зборам мёду дзікіх пчол? Па-руску утра, па-беларуску шэсць ці 7 колькі абласных цэнтраў у Беларусі? Бікеша – гэта прадмет адзення ці галаўны ўбор? У якую пару года ў Беларусі адзначаюць свята працы? Купала ці колас, хто аўтар паэмы «Бандароўна»? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Якая частка слова стаіць перад коранем? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я набрала большую колькасць балаў, выбіраю катэгорыя «Культура», буду гуляць з 3-й. Я набраў другую колькасць балаў, выбіраю катэгорыю «Мова» і буду гуляць з другім. Мне засталася катэгорыя «Гісторыя», і я буду гуляць першым. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Сергей, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Сергей, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама вітаю вас. Колькі гадоў вы працуеце ўжо ў сістэме Гомель-Аблгаз? Ужо амаль 10 гадоў.
Скажите, калі ласка, ну а калі разглядаць розныя прафесіі, то вы хто? Я інжынер-энергетик. Але ж акрамя вось гэтага прафесійнага жыцця ёсць яшчэ і грамадскае. Вы актыўны ўдзельнік грамадскага жыцця? Я з'яўляюсь старшынёй маладзёжнага савета свайго філіяла. Сергей, як і кожнаму гульцу, які трапляе менавіта на гэтую пляцоўку, вам я абавязкова жадаю перамогі. Катэгорыя гісторыя. Першае пытанне. Жыццё беларуса было цесна звязана з земляробствам, таму існавала і багатая адпаведная лексіка. Скажыце, як называліся расліны, што сеялі вясной, а збіралі летам і восенню? Варыянты такія: шматгадовыя, азімыя ці яравыя. На мой погляд, самым верным будет вариант Б – озимые. Азімыя. Но озимые содзяць осенью. Так вы ж сказалі адразу Да, азімыя. вариант Б. А яравыя гэта якія культуры, калі іх сеюць? Ну, это которые засевают, получается, вогуль весной и собирают по осени. Па осені. А ў пытанні ў нас сеялі вясной, збіралі Весной летам збирали летом осенню. осенью. Атрымліваецца, што Варыянт правільны В. адказ яравыя. Яровые. Так? Дык што выбіраем? Вариант В – яровые. Добра, я прымаю ваш гэты Прымайце. варыянт. Гэтае слово «яравые» звязана са славянскім словам «яр», што значыць «вясенні». Вясной яравыя культуры засявалі, а збіралі летам ці восенню. Вы правільна адказалі. Малайчына, вось ужо 10 балаў у вашай кішэньцы. Здорово. Другое пытанне, Сергей. Беларускаму рублю 30 год. 2 бабры былі адлюстраваны на купюры вартасцю 3 рублі. Вы калі-небудзь бачылі зайчыкаў? Бачылі. 1 зубр на 100 рублях. А колькі ваўкоў размяшчалася на 5-рублёўцы? Варыянты 1, 2, 5. Вариант Б – 2. Ну, 2 дык 2. Сергей. Вось зубр, ён быў 1. Баброў было 2. А ваўкоў было на 5-рублёўцы. Таксама 2. Малайчына. Интрига. Назовите хрысціянскае імя унука Ўсяслава Чарадзея, полацкага князя Рагвалода Барысавіча. Барыс, Глеб ці Васіль? Ну, нават Борис и Василь меньше подыходзяць полоцкому князю. Интуиция толкает на вариант Б. Снова вариант Б – Глеб. Борис Борисович, ну, как-то несозвучно. Василь, Барысавіч. Нормально. как-то не подходит. Не подыходит? Ну, как-то Василий – это вот не для князя, как-то, наверное, вот на мой погляд. Ваш адказ? Глеб. Вариант Б. Я яго прыняла. Сергей, пра прапраўнукам заснавальніка полацкага княства Рагвалода з'яўляецца Рагвалод Васіль. Вы памыліліся. Ну, ничего. Сергей, я ведаю, што шмат хто з маладых людзей цікавіцца гісторыяй Вялікай Айчыннай вайны. Вам падабаецца гэта? Да, вельмі падабаецца. Гэта цудоўна, і наступнае пытанне менавіта пра гэта. Сергей, у якім горадзе размяшчалася кіраўніцтва БССР са снежня 1943 года па ліпень 1944 года? Варыянты: Москва, Минск, Гомель. Ну, вариант Москва как-то для БССР Наўрад каб? навряд кап. Если выбирать с двух вариантов, Минск и Гомель, то менавіта Гомель. чему? Тому как к этому часу город Гомель уже был вызволен под гнету немецко-фашистских оккупантов. Калі вызвалілі Гомель? 26
листопада 1943 года. Ага. А тут у пытанні пра снежань 43-го. Так, усё супадае. Совпадая. Поэтому вариант В, город Гомель, кажется наилепшим. Мне прымаце ваш адказ? Прымайце. Добра, Сергей, я прымаю ваш адказ. У гэты перыяд са снежня 1943 па ліпень 1944 вышэйшыя урадавыя і партыйныя органы БССР размяшчаліся у першым вызваленым ад нацыстаў абласным цэнтры БССР у Гомелі. Малайчына. Ура! Цудоўна. Задаволены? Очень. Сергей, разглядзьце, калі ласка, партрэт. Згадайце імя савецкага лётчыка, які стаў першым двойчы героем Савецкага Саюза. Варыянты. Іван Якубоўскі, Сергей Грыцавец ці Іосіф Гусакоўскі. Якубоўскі, Грыцавец і Гусакоўскі. Ёсць версіі. Не зусім. Таму хотел бы обратиться до своей команды. Гэта ваша права, Сергей. Паважаныя сябры, дапамажыце, калі ласка, адказаць на пытанне. Сергей, ваши коллеги кажут, что правильный вариант Б. А вы что думаете? Полностью положусь на мнение своих коллег. Зразумела. Значыць, ваш адказ Б. Сергей Грыцавец. я яго прыняла. Першым у СССР двойчы героем Савецкага Саюза 29 жніўня 1939 года стаў беларус. І звалі яго Сергей Грыцавец. Малайчына. Ура! Справа ў тым, што ён стаў лепшым асам у небе над Халхінголам. Прычым, што цікава, паміж першым і другім узнагароджаннем прайшло толькі паўгода. Калегі мои шановныя, вялікі дзякуй вам. Вось так хутка праляцеў час, засталося ўсяго адно пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. У якім годзе у БССР быў прыняты сцяг менавіта такога ўзору? 1919 год, 1951 ці 1991 год? 1919 очень рано, на мой погляд. Але если обратиться к двум другим, 51 и 91. 51 и 91. Хочется больше ответить вариант В. Так. 1991. Может, Хотя, мабуть, згадайте год. 1991 это уже и чересчур поздний срок. Символичным узором, серпа и молота и звездой. Если мы отмели сразу на угол вариант А, и под сомнением был вариант В, то яскраво на этом фоне выглядае вариант Б. 1951. Канчаткова. Канчаткова. Я прымаю ваш адказ. Сергей, першым дзяржаўным сцягам Савецкай Беларусі стаў проста чырвоны сцяг з ініцыяламі ССРБ. І гэта быў 1919 год. А перад вамі сцяг БССР з 1951 па 1991 год. Чырвона-зялёны сцяг з белым нацыянальным арнаментам. Вы, малайчына, вы правильно отказали. И я вас віншую. 50 балаў у вашай кішэні. Катэгорыя гісторыя даволі складаная, гэта шмат балаў. Шмат. А хочаце 100? Такая магчымасць ёсць. Было бы вельмі цудоўна. Я б вам адсыпала за добрую гульню, але не проста так. гэтыя 50 балаў усё ж такі трэба зарабіць. Зарабіць. У мяне ёсць дадатковае пытанне. Яно не мае варыянтаў адказу. У вас будзе пытанне з катэгорыяй мова. Вы згодны згуляць са мною? Была не была.
Так, ну, звычайна мужчыны гуляюць, ідуць ва-банк, а вы? Нет. Не? Сэкономлю немного Так. баллов. У вас 50, колькі ставіце на кон? 20. Добра. Патлумачце адным словам сэнс фразеалагізма «два боты, пара». Так, отломачиться одним словом. Пара не может быть без второй половины. Ну, это люди, которые абсолютно однольковые. В поведении, повадках. Зразумела. Ну што, Сергей? Не шмат вы поставили на кон. Треба было больше. У вас не 50. А 70 баллов. Малайчына. Класс. Я вас віншую, у вас 70 балаў, гэта шмат. Аднак нам трэба дачакацца гульні вашых калег. Победит сильнейший. Так і будзе. Дмітрый, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама вельмі рады. Скажыце, дзе ваша малая радзіма? Адкуль вы родам? Родам я з Калінкавіч. А зараз жывяце? І зараз жыву ў Калінкавічах. А кім працуеце? Працую майстрам газанапаўняльнай станцыі. Ці хапае часу вам на вашу сям'ю і якая яна ў вас? Ну, у асноўным часу хапае. Сям'я моя гэта дзве дачкі, жонка. Дмітрый, ну, ваша катэгорыя мова, менавіта яе вы выбралі, таму слухайце першае пытанне. Назавіце правільны варыянт напісання прапанаванага слова. Такім бывае часта хлеб. Счарствелы, шчарствелы ці счарствелы. Я чамусьці скланяюся да варыянта А. Дык што, на ім будзем заставацца на гэтым варыянце? Ці яшчэ падумаеце? Я думаю, што застанёмся на гэтым варыянце. Варыянт А. Варыянт А, кажа Дмітрый, счарствелы. І я прымаю гэты варыянт. Ці пачакаць? Не, прымаем гэты. Добра. Дмітрый, ну, сапраўды, калі кажуць пра хлеб, кажуць счарствелы. Прамаўляюць «ш», але пішуць «с». Менавіта з «с» пачынаецца гэтае слова. І паміж двума варыянтамі А і В правільны той, які выбралі вы. Малайчына, счарствелы. Цудоўна. Знайдзіце граматычную памылку ва ўжыванні наступнага словазлучэння. К святочнаму сталу, да святочнага стала і на святочны стол. Тут трэба знайсці памылку. К святочнаму сталу. Ці кажуць так беларусы? Я думаю, кажуць. Ну, але кажуць і да святочнага стала. Кажуць. І кажуць жа і на І на святочны святочны стол. стол таксама кажуць. Вось хтосьці з іх памыляецца. Магчыма, памыляецца той, хто кажа к святочнаму сталу. А чаму? Ну, таму што калі мы штосьці ставім на святочны стол, а падыходзім мы да святочнага стала. Я думаю, варыянт А. Прамоўце яго. К святочнаму сталу. І вы правільна лічыце, малайчына. А вось зараз будзем згадваць, якія словы пішуцца з вялікай літары. Дмітрый, які з варыянтаў напісання адпавядае арфаграфічнай норме? Каля палаца спорту палаца з вялікай літары, каля палаца спорту слова спорту з вялікай літары, ці каля палаца спорту усе словы і палацы спорту з малой. Як напішам? Я б напісаў з малой. Каля палаца спорту. Два словы і палац і спорту напісалі без малой. Так. Я магу прыняць адказ. Але у вас жа ёсць яшчэ і падказкі. Давайте падказку возьмем ад нашай каманды. Цудоўна. Калегі, калі ласка, дапамажыце адказаць на гэтае пытанне.
Дмітрый, кожны з 4 вашых сяброў гаворыць, што трэба браць варыянт А. Я пагажуся з камандай. Вы выбіраеце варыянт. Варыянт А каля палаца спорту, палаца з вялікай літары. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Адразу скажу, што варыянт В каля палаца спорту усе словы з малой гэта неправільны варыянт. І варыянт Б неправільны таксама. Вы, малайчына, выбралі дакладны варыянт. Палац спорту, слова палац пішацца з вялікай літары. 30 балаў у вас, і пакуль без памылак. Дмітрый, 4-е пытанне. Назовіце лексічнае значэнне фразеалагізма «увіру на калу». Што гэта значыць? У цэнтры падзей, усюды, дзе толькі можна, ці вельмі далёка? Я лічу, што тут больш падыходзіць у цэнтры падзей. Выраз знаёмы, але... Што абазначае, не ведаеце. То... З аднаго боку можна ў цэнтр падзей паставіць, так, і ўсё будзе вакол. Увіру на калу можа быць і ўсюды, дзе толькі можна, і вельмі далёка. Дзе? А, увіру на калу. Ну, вельмі далёка, лічу, што нешта другое будзе. А увіру на калу вось падыходзіць у цэнтры падзей. Такім чынам ваш адказ. Мой адказ варыянт А у цэнтры падзей. У цэнтры падзей. Добра, я прыняла ваш адказ. Дмітрый, вельмі шкада, але ён неправільны. Бывае такое? Калі пашукаць правільны адказ, то гэта будзе варыянт В, вельмі далёка, той, які вы адразу адмялі. Дмітрый, і пераходзім да наступнага пытання. 5-га. Вам трэба назваць слова, у якім націск прыпадае на першы склад. І 3 словы перад вамі. Я іх не буду зачытваць, бо адразу гэта будзе лічыцца падказкай. Спрабуйце вы. Малы. Так. Жылі. Так. Слабы. Атрымліваецца, што ў кожным з варыянтаў націск падае на другі склад. Так. А нам трэба вызначыць слова, у якім ён падае на першы. Значыць, такое слова ёсць, яно адно. Ну, я лічу, што гэта слова жылі. А чаму тады не малы? Ну, у беларускай мове малы хлопчык. Значыць, на другі ўсё ж такі, так? А слова слабы ці слабы? Тут можна і так адказаць. Ну, дык што, Дмітрый, трэба рашэнне прымаць. Варыянт Б, на вашу думку, правільны. Жылі? Ці малы? А можа, слабы? Ну, ўсё ж такі я лічу, што слабы. 3, 2, 1. Канчаткова? Варыянт В. Слабы. Я прымаю ваш адказ. Не буду доўга цягнуць. Ён правільны. Дмітрый, усяго адно пытанне. Падумайце і адкажыце, колькі гукаў у слове Ільіч? 4, 5 ці 6? Колькі літар? Давайте палічым. Літар 5. 5 літар у слове Ільіч, а колькі гукаў, кажа Дмітрый? 4. А чаму? Мне так здаецца. Мне прымаць ваш адказ? Так, прымайце. Добра, 4, кажа Дмітрый. Давайте лічыць. Першая літара якая? І. І. Яна абазначае гук І. Другая літара якая? Л. Яна абазначае гук Л. Л, таму што яна мяккая. 2 гукі. Трэцяя літара мяккі знак. Ці абазначае гук мяккі знак? Я лічу не. Не, мы яго не лічым. Наступная літара І. Але яна стаіць пасля мяккага знака. І колькі гукаў яна абазначае? 1. Гэта на вашу думку. А па правілах 2. Й, І, Ільіч. І апошняя літара Ч. І гук Ч. Ч. Усяго колькі? 5. 5. Вы памыліліся, Дмітрый. Так ці інакш, у вас 40 балаў. Гэта цудоўная сума, цудоўная. І у вас ёсць магчымасць
набраць яшчэ 40 і будзе 80, болей, чым у Сергея. Хочаце? Давайте паспрабуем. Давайте. Я вам прапаную пытанне. Варыянтаў адказу не будзе. Калі дасце правільны адказ, вы прыплюсуеце тую суму, якую зараз паставіце на кон, да сваіх 40 балаў. Ва-банк? Так? Увага! Якая вышэйшая навучальная установа з універсітэцкім статусам была заснавана ў Беларусі першай? Магчыма, Мінскі універсітэт. Ну, у Мінску шмат універсітэтаў. Шмат? А трэба згадаць афіцыйную установу. Магчыма, это медыцынскі універсітэт. Гэта ўжо адказ? Гэта адказ. Гэта адказ. Добра, я прымаю ваш адказ. Такі прыгожы, высакародны адказ Дмітрыя. Але ён з памылкай. Дмітрый, Беларускі дзяржаўны універсітэт быў заснаваны ў 1921 годзе, першым у Беларусі. Дзякую вам за вашу прапанову, за вашу версію. Вы малайчына, гэта была цудоўная, вельмі няпростая гульня. Я вас віншую. Ксенія, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Вітаю вас. Раскажыце пра сябе, адкуль вы родам, адкуль вы прыехалі? Я родам з тульнага маленькага горада Нароўля. Я вельмі люблю гэты горад. Я радзілася, я жыву і працую там. А кім зараз працуеце? Працую кантралёрам газазабяспечваючай арганізацыі. Зразумела. Падабаецца праца? Вельмі падабаецца. Скажыце, якія славутасці ў Нароўлі, што паглядзець? Ну, ёсць альтанка, гэта маяк, также... У парку. У парку, да. Палац Горватаў і наша прыгожая рака Прыпяць. Ну, яшчэ салодкая ж у вас, найцудоўнейшая. Красны мазырянін, якая славутая кароўка. І кароўка, і зефір, і мармелад. Просто... Вельмі сладкая, вкусная. Ну, мне здаецца, што гэта самыя смачныя рэчы. Ну, добра. Скажыце, творчы вы чалавек? Вельмі творчы чалавек, люблю творчасць, люблю спяваць, люблю маляваць. Ксенія, вы набралі найбольшую колькасць балаў? Да? І выбралі культуру. Так. Першае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Перад вамі помнік архітэктуры і садова-паркавага мастацтва позняга класіцызму першай паловы 19 стагоддзя. Назавіце яго. Гэта палац Пуслоўскіх у Слоніме, палац Храптовічаў у Гродна ці палац Чапскіх у Прылуках? Будам разважаць інтуітыўна. Мой адказ В. Палац Чапскіх у Прылуках. Будзеце гадаць, я так разумею, будзеце слухаць сваю інтуіцыю. Так. А можа адразу падказку вашых сяброў? Такое бывае. Нават мои калегі падарожнічалі па Беларусі і памогуць мне ў адказе на гэта пытанне. Ну, вось гэта правільнае рашэнне. Шаноўныя сябры, дапамажыце, калі ласка, адказаць на пытанне. Ксюша, сябры кажуць, што на іх думку гэта палац Пуслоўскіх у Слоніме. Ну, я паддзяржу сяброў. Вы падтрымліваеце Падтрымліваю сяброў і адкажу А. Гэта правільны адказ. Я хацела бы падзякаваць вам, мои сябры. Ідзем далей. Другое пытанне. Як называлася мужчынскае верхняе адзенне, якое было папулярна сярод прадстаўнікоў шляхецкага саслоўя 16-га, пачатку 19-га стагоддзя. І вось яны назвы: світка, зіпун ці кунтуш. Ну, варыянт А, світка. Больш як не шляхецкага саслоўя. А хто насіў світку? Ну, Думаеце, сяляне. Зіпун не чула, а варыянт В, кунтуш, я дзе-то чула.
Гэтую назву. гэту назву, да, верхняга адзення, поэтому мой варыянт адказу В кунтуш. Зразумела. Вы вельмі рашуча неяк адказваеце, і я прымаю ваш адказ адразу, Ксюша. Справа ў тым, што некаторыя адзінкі адзення былі прыкметамі заможных людзей. Дык вось кунтуш якраз быў прыкметай шляхты. Кунтушы насілі заможныя людзі. Малайчына, гэта правільны адказ. Дзякуй. В вашай кішэні ўжо 20 балаў. Ідзем далей. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Гэтая ікона самая маленькая з багародзічных ікон. Як яна называецца? Юравіцкая ікона Божай Маці, Казанская ікона Божай Маці ці Жыровіцкая ікона Божай Маці? Так, гледзячы на гэтую ікону, я магу толькі інтуітыўна адказаць на пытанне. Яна такая маленькая, крыху болей, чым 5 сантыметраў у вышыню і ў шырыню крыху болей як 4 сантыметры. Юравіцкая ікона Божай Маці, гэта варыянт А. Казанская ікона Божай Маці, яна вельмі, большая па... Вы ведаеце, як выглядае казанская ікона? Жыровіцкая ікона Божай Маці не ведаю. А вот варыянт А, Юравіцкая ікона Божай Маці, гэта будзе самая маленькая. Думаеце, што менавіта гэта яна? Так. А Жыровіцкая ікона Божай Маці? Тоже не ведаю. Ведаеце толькі адну? Да. Казанскую ікону. І яна не малая? Нет. Значыць, у вас пытанне Юравіцкая ці Жыровіцкая? Можа, это і Жыровіцкая ікона Божай Маці. Юравіцкая ікона. Жыровіцкая, Казанская. Б адразу не. Жыровіцкая ікона Божай Маці. Мяняеце? Да, Мяняеце ваш меняю адказ? адказ. Варыянт В, Жыровіцкая ікона Божай Маці. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. Гэта ікона шануецца як праваслаўнымі, так і католікамі. Перад вамі Жыровіцкая ікона Божай Маці 15 стагоддзя. Малайчына. Дзякуй. Чацвёртае пытанне, Ксенія. Хто ўпершыню у айчыннай гісторыі атрымаў ганаровае званне народны паэт Беларусі? Варыянты: Якуб Колас, Янка Купала ці Пімен Панченка? Все знаёмыя паэты Беларусі. Янка Купала, Пімен Панченка, Якуб Колас. Я вот склоняюсь к отказу В, Пімен Панченка. Ну, хто лічыцца класікамі? Класікам Якуб Колас і Янка Купала. Класікі Ну, яшчэ Максіма Богдановича у гэты спіс дабаўляюць. Так. Гэтаму упершыню ў айчыннай гісторыі атрымаў ганаровае званне народны паэт Беларусі. Варыянт Б, Янка Купала. Вы думаеце, Янка Купала? Да. Не Якуб Колас? Нет, Янка Купала. Ну, добра, я прымаю ваш адказ, Ксюша. Было гэта ў 1925 годзе. Упершыню гэтае народнае ганаровае званне было нададзена Янку Купалу. Малайчына, Ксюша. 40 балаў у Ксюшы. Ёсць яшчэ 2 пытанні. Якое славянскае племя мела свой племянны цэнтр у Тураве? Дрыгавічы, крывічы і радзімічы. Вот все племена помню. Дрыгавічы, крывічы, радзімічы. Хто дзе распалагаўся, гэта я запамятавала. Дрыгавічы, крывічы, радзімічы. Якое племя мела племянны цэнтр у Тураве? Дрыгавічы. Даю адказ, што славянскае племя – гэта варыянт А, дрыгавічы. Добра, дзякуй, я прыняла ваш адказ. Радзімічы
насялялі тэрыторыю ў басейне ракі Сош. Гэта якраз вось Гомель. Тураў гэта не радзімічы. Калі разглядаць тэрыторыю рассялення крывічоў, то яны насялялі Полацкае княства, потым тыя мясціны, Смаленская, Пскоўская. Там былі крывічы. А вось у Тураве трымалі свой племянны цэнтр дрыгавічы ад слова дрыгва, малайчынка. Дякую. Мора Герадота, балоты, дрыгва, дрыгавічы. І апошняе пытанне, 6. Уцякала зіма ад вясны. Уцякала па рэках, азёрах, лёд затрэскаў, закрэктаў, заныў, здрадзіў лёд, і вада на прасторы. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Геннадзь Бураўкін, Янка Купала, Рыгор Барадулін. Знаёмыя мне гэтыя радкі, і я адкажу, што гэта Рыгор Барадулін. Адказвае. Ось так хутка. Так. Ну, гэтак жа хутка я прыму адказ ваш, Ксюша. І скажу, што гэта верш «Уцякала зіма ад вясны». І напісаў яго Рыгор Барадулін, малайчына. Дякую. Ксюша, у вас 60 балаў. Гэта цудоўны вынік, але гэта крыху менш, чым у Сяргея. У яго 70 балаў. Хочаце паспрачацца за перамогу з Сяргеем? Гуляць так гуляць. Малайчына, у вас 60 балаў, вы можаце паставіць на кон любую суму. Колькі балаў вы хочаце паставіць на кон? 30 балаў. 30 балаў. Добра. Атрымлівае пытанне. Праўда, хлусня, добро, зло. Як называюцца гэтыя словы? Антонімы. Гэта ўжо прымаць адказ ваш? Да, прымайце адказ. Ну што ж, мы ведаем, што ёсць сінонімы, амонімы і антонімы. Словы з супрацьлеглым значэннем гэта не сінонімы. І не амонімы, гэта антонімы, вы малайчына. Ксюша, вы малайчына, у вас 90 балаў, вы пераможца. Дякуй. Нашы фіналісты атрымалі моцнае ўражанне. Ну а гэты слоўнік у якасці падарунка пераможцы я з задавальненнем перадаю Ксеніі. Ксенія, трымайце і валодайце, ён цяпер ваш. Дзякуй. Мне было вельмі прыемна удзельнічаць у гэтай гульні, вельмі цікава. Вялікі дзякуй. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо забагацце іх не купіш.